абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, нарэшце прыемны момант, калі культурніцкая такая частка нашага эфіра, і тым больш прыемная, што мы вам падрыхтавалі сюрпрыз. Мы гэта Нака, Наста Шпакоўская, лідарка гурта Нака і заснавальніца першай беларускай онлайн школы, акторка, музыка, ну і можна шмат яшчэ гаварыць. Увогуле выдатны і таленавіты чалавек. Прывітанне, Анастасія. І гітарыст Сергей Шчурко. Прывітанне, Сергей. Выбачаемся трошечку за невялічкую затрымку з пачаткам эфіра. Трэба было наладзіць гітару. Ой, попаліўся. Ну, але тым не менш. Анастасія, я прыгадываю, мы з вами в прынцыпе знаёмы-то не один год, і колькі разоў я уже пытаўся так с намёкам таким: Анастасія, калі пачнеш пісаць песні по-беларуску, там альбом беларускамоўны выпусціць і гэтак далей. Што здарылася? Што зламалася у Наке? Зміцер, ну, па-першае, мы насамрэч знаёмыя ўжо не толькі не один год. Я думаю, што дзесяцігоддзе, і альбом насамрэч быў беларускамоўны, «Моя малітва». Ён быў, калі не памыляюся, дзесьці, можа, у 16-м ці ў 17-м годзе. 17-м пачатку. Вось. А песні на беларускай мове таксама пішуцца, і вось сёння крышачку сакрэт наш прыадкрыем. Мы зробім такую акустычную прэм'еру песні, якую мы запісалі поўным складам гурта Нака. Прэм'ера гэтага твору у поўным складзе адбудзецца напрыканцы наступнага тыдня. А сёння мы так у акустычнай версіі прэзентуем гэтую песню. Пра песню распавесці ці... Ну, раз ужо мы тут палову сакрэтаў раскрылі, то самыя такія самыя цікавыя разыначкі такія, ну, пачнем паціху таксама прыадкрываць. Анастасія, я ведаю, што вы как бы самі пішаце і музыку, самі пішаце тэксты. Гэты тэкст не ваш? Не мой. Як так склалася? Так склалася, што я насамрэч неяк раптоўна ўбачыла гэты верш, ну, такога вельмі знакавага і для мяне, я так лічу, для Беларусі, паэта Міхала Анімпедыстава. Раптоўна ўбачыла і адразу зразумела, што хачу зрабіць на гэты тэкст песню, на гэты верш песню. Яно звычайна, вот як у вас пішацца ўсё ж таки верш, музыка, ці вот як у некаторых музыка, пад музыку пішацца верш, як вы працуеце, натхненне як адбылося? Ну, тут натхненне адбылося ад тэкста ў гэтым выпадку, але ж бывае па-рознаму, бывае спачатку музыка ствараецца, а потым дае тэкст, бывае наадварот. Тут няма ніякіх правілаў, таму у дадзеным выпадку з тэкстам, з вершам Міхала Анімпедыстава адбылося так, што я ўбачыла тэкст і зразумела, што вельмі хачу напісаць на яго музыку і стварыць гэтую песню. Гэта пакуль што гэта просто вот песня, ці гэта можа ўжо такая задумка і бачанне у нейкім ключы напісаць і больш шырокую, там, ну, можа быць, праграму? Ну, прынамсі, калі не казаць пра альбом, то пра некалькі песен, пра цыкл такі. Ну, у дадзены момант я думаю толькі пра кліп на гэтую песню, таму што хацелася б неяк адлюстраваць больш яскрава, чым проста музыка, гэты твор. І усе мае думкі наконт кліпу, і ну, пакуль не буду нічога абяцаць, але ж спадзяюся, што ў бліжэйшы час атрымаецца нам прэзентаваць і кліп на гэтую песню. А што тычыцца ўвогуле праграмы надалей, ну, я нават не думаю так далёка, таму што наша жыццё так складаецца, што мы, ну, менавіта я думаю толькі пра наступны тыдзень, а што будзе нават праз 2 тыдню, я не ведаю, таму што мы разумеем, што мы знаходзімся і не дома, знаходзімся у іншай краіне. Што тычыцца мяне, я ўжо за 4 гады змяніла 3-ю краіну, і думаць пра альбом, ну, вельмі складана зараз у такіх абставінах, у якіх мы знаходзімся. Ну, тым не менш, сілы на творчасць ёсць. Ну, дзякуй Богу, так, ёсць. І гэта ўжо не можа не радаваць. Мы ўжо прыгадывалі гэтую гісторыю. Я помню, як вот быў такі пэўны з-за таго, у якім стане апынулася нашае грамадства, і мы ўсе
шмат хто по-рознаму ўсё гэта перажываў, і гэтую рэвалюцыю, наступствы, і рэпрэсіі, і эміграцыю. Я не адзін раз чуў, што я нават не ведаю, пра што пісаць, як пісаць, сіл няма на творчасць, і мне вельмі прыемна бачыць, што перакрочылі вось гэтую мяжу. Ну, перакрочылі уже не аднойчы, таму што за апошнія 2 месяцы, 2-3 месяцы ўжо гэта 3-я песня, якую мы выдаем, і вельмі прыемна, што атрымліваецца, і нашы мары здзяйсняюцца ў плане творчасці. Ну што ж, можа быць, не будем зацягваць і паспрабуем зрабіць такую прэзентацыю, прычым неабычны такі фармат. Я не думаў, што наша студыя прыстасаваная да таго, каб электрагітару падключаць. Звычайна тут прыходзяць у нас розныя пугачы з вольскімі з акустычнай гітарай, а тут Нака вырашыла усім паказаць майстар-клас. Ну што, песня на верш Міхала Анімпадыстава, калі ласка. Аж мурашки такія па скуры. Анастасія, а што вы асабіста ўкладаеце ў гэтую песню? Міхал адно, а вот вы, вот ваши, што вы хочаце асабіста ад сябе перадаць праз эту песню? Калі я пісала песню, думала пра тое, што Міхал напісаў гэты верш, калі не памыляюся, у 1996 годзе. І думала пра тое, што ён укладаў у гэтыя словы. Што тычыцца мяне, я укладаю такое прадчуванне нейкіх больш маштабных, можа, у пэўным сэнсе трагічных падзей, прадчування вайны, прадчування нейкага такога часу нашага асабістага выбару, ці мы будзем жыць, ці мы не будзем жыць. Ну, я адчуваю такой трагічны надлом, які нас чакае. Гэта, можа, неяк песімістычна выглядае, але ж, здаецца, гэта нашай рэчаіснасці вельмі
вельмі да нашай рэчаіснасці мае адношанне. І ўсё тое, пра што мы думаем, усё тое, пра што мы стараемся не гаварыць адзін з адным, ўсё тое, што ў нас застаецца ўнутры нейкае, гэта то самае прадчуванне. Пра гэта я пісала гэтую песню, калі можна сказаць, на верш, які быў напісаны не мной. Но калі мы рабілі з музыкамі і з Сергеем менавіта гэтую песню, я шмат казала пра тое, што гэта пра нашу будучыню, якая, здаецца, зараз залежыць толькі ад Бога. Ну, прадчуванне нейкага надлому, сапраўды, калі я вось дакладна не памятаю, калі быў напісаны гэты верш, хоць я чытаў вершы Міхала, калі гэта сапраўды 96 год, то нашым слухачам і гледачам я нагадаю, што гэта год, калі адбыўся вось гэты рэферэндум па змене Канстытуцыі Лукашэнкі, калі была заменена нацыянальная сімволіка, калі была адна беларуская мова дзяржаўная заменена на дзве. То есть вот такі надлом, ён сапраўды, прадчуванне паэта спрацавалі і спраўдзіліся, на вялікі жаль. Спраўдзіліся, але ж мне здаецца, што тыя падзеі, якія мы зараз перажываем, яны больш маштабныя, і гэты тэкст, у гэтым тэксце знаходзіцца іншы, больш такі маштабны сэнс. Калі мы там казалі, гэта тычылася толькі Беларусі, тых падзей, які адбываліся ўнутры ў Беларусі, то зараз гэта тычыцца ўсіх падзей, які адбываюцца ў свеце. Ну, безумоўна, таму што зараз как бы на такой мяжы сапраўды. Вось Анастасія казала, разам працавалі, разам пісалі, то есть яна задавала такое тэхнічнае заданне, кажу, давала, так, мне павінна, каб вот гучала гэта так, такія рыфы. Лёгко было справиться? Ну, тут главное поймать нужную эмоцию. Вот. А легкие эмоции ловить? Ну, у меня опыт уже есть определенный. Поэтому, ну, на самом деле, как бы достаточно быстро все это происходит. Коннект. И, ну, вроде все получилось. Дарэчы, а наколькі лёгка чалавеку творчаму, вось музыканту, гітарысту у тваім выпадку было знайсці сябе в эміграцыі? Непросто. Непросто, в первую очередь, потому что не знаешь, как оно получится. То есть такая, ну, не то что лотерея, да, то есть, но не знаешь, где ты будешь там через месяц, когда закончится там, твой бюджет находиться, да, то есть заставит ли там тебя ситуация пойти на какие-то не по профессии работы. У меня в том числе, как бы я так походил тут в офис. Буквально мне хватило 2-3 недели понять, что это, ну, вообще как бы не мое, не мой путь, и надо ракурс держать в своем направлении и двигаться. Ну, атрымалася все ж таки уже там больше... Да, это как-то там какие-то моменты случая, кто-то там случайно позвонил, предложил, там помог, там заменил, и как-то оно так, дорожки складываются, музыкальные. Я гэта да таго, што зараз, ну, в прынцыпе, уже не толькі зараз, а апошнія там колькі часу прапаганда з падачы таго ж самого Лукашэнкі любіць разганяць. Да каму вы там трэба? Да нікому вы там не цікавы, да будете там под мастамі ў картонных коробках там сядзець, шапка, гітара і гэтак далей. Вот адчуванні якія? Вот сапраўды нікому не патрэбныя, нікому не цікавыя. Не, мне наоборот тут как бы вот получается, если вот взять, да, там, я тут, ну, меньше 2 лет, да, то есть, но уже там получилось поиграть в таких залах, в которых раньше даже не мечтал, да, то есть, как бы, если там раньше там мечтал вот поехать в тур по Европе, да, только такой какой-то влажная мечта, то сейчас как бы уже такие... Уже сам в Европе, да? Да, уже сам. Ну, и поездил по городам, посмотрел, ну, плюс, ну, я преподаю, вот, и там в польской школе там Ямаха и сам, поэтому везде есть желающие научиться играть на инструменте, вот, и, ну, как-то так. Ну, давай уже тады кароткую рекламную паузу зробім, калі хтосьці хоча навучыцца іграць на такім вот інструменце, куды звяртацца? Можно в Инстаграм меня найти, Сергей Щурко.
Карацей кажучы, усе разумныя людзі карыстацца умееце інстаграмамі, усімі гэтымі прыладамі, у адрозненні ад вот этого вот, который с начосам і рассказывает, что мы тут нікому не патрэбныя. Вот бачите, чалавек уже працуе ў школе, Ямаха, там усе справы, свае курсы. Можете записаться и таксама освоить, и будете ездить в туры по Европе. Конечно. И радовать усіх сваёй творчасцю. Анастасія, вот мы так павесяліліся, а у вас як? Слухайте, ну у мяне наконт працы, я працую ў Вільнюсе ў тэатры, а ў Польшы я пакуль не шукала працы, пакуль у Польшы займаюся толькі гуртом і вывучаю польскую мову. Гэта пакуль ўсё, што ёсць у мяне ў Варшаве. Але ж ну, часу ўсё роўна не хапае і ну, што тычыцца месседжа да нашага зачасанага, які там нам штосьці раіць ці гаворыць, што з намі адбудзецца, ну, я лічу, што кожны чалавек можа знайсці сваё месца. А кожны чалавек, калі ён працуе, ён знайдзе працу і будзе жыць. Але ж што тычыцца таго, што мы жывем не дома, дзякуючы таму самому зачасанаму чалавеку. Канешне, ніводна краіна не заменіць нам дома. І гэта тое, з-за чаго часам бывае вельмі сумна. Вось, але ж мы спадзяемся, што калісьці можа так здарыцца, или напэўна здарыцца, што мы вернемся дамоў і ўсё будзе як раней, нават лепш. Цалкам перакананы, што так яно і будзе. Анастасія, калі вот і гэтая песня, вот я сказала ж мурашы па скуры, і калі я слухаў ваши папярэднія песні, якія вось вы буквально колькі там дзён таму выдавалі, тыдняў таму, такое адчуванне, что, ну так сказать, нават не нерв, а дзесьці нават такая вот, я не ведаю, злосць. Я не про тыя матныя словы, якія ўжываюцца, а про нейкую вот энергетыку, якая вот она просто прэ і з музыкі, і са слоў, і з падачы вашай. Гэта адмыслова ці оно само так атрымліваецца? Ну, я лічу, што само так атрымліваецца, таму што творчасць, яна ж так адлюстроўвае тое, што адбываецца ўнутры, і я думаю, што усе беларусы зараз, і нягледзячы на тое, дзе яны знаходзяцца, адчуваюць і ту самую і злосць, і ту самую нянавісць да тых абставінах, у якіх мы знаходзімся, і смутак, і сум, і ўсё тое, што ў творчасці потым, дзякуй Богу, ёсць мажлівасць выносіць вонкі. Вот я калі слухаў вашыя песні, я так у мяне сабе ў галаве вот такое было, что наслухаўшыся іх, вот про вас конкретно так думаешь, вот гэта дзяўчына дакладна не пагодзіцца перагарнуць старонку, прабачыць, там сказать, ну ладно было, забудем, а паслухаўшы гэтыя песні, такое адчуванне, что і я вот нават калі там сумняваўся, то ж не, нифига. Зміцер, калі-то вы сумняваліся. Ну-ка, распавядзіце нам. Не трэба сумнявацца, ужо не маем мы шансу сумнявацца, не час для сумневаў. Цалкам згодным. Але, Анастасія, я ведаю, што у вас новы чарговы геніальны праект. Што за ён? Ну, гэта і ёсць наш новы чарговы геніальны праект. Як вы бачыце, і геніальны, ну, просто оно не прогучала. Нака акустыка. Ну так, ну акустыка маецца на ўвазе, што мы не бярэм акустычную гітару, а акустыка маецца на ўвазе тое, што у нас будзе такой больш акустычны гук, што не цалкам гурт, а толькі мы ўдваіх, і вось і гэта і ёсць нака акустыка, і магу нават распавесці, у нас тут ужо ёсць даты першых канцэртаў. Будзе у нас 29 лістапада у Беластоку першы канцэрт, нават першы гэта будзе канцэрт у такім складзе геніальным. А што это Беластоку так больш за ўсіх пашэнціла? Першы канцэрт. Першы напісаў да мяне, таму і пашанцавала больш. У Варшаве таксама плануем канцэрт, гэта будзе 16 лютага, бар сцэна Хмельна, а пакуль усё, і мы адкрыты для прапаноў, калі у такім геніальным гуку хацеце пачуць песні Нака, вершы мае і ўвогуле інакш неяк паглядзець на творчасць гурта Нака, запрашайце, будзем вельмі рады прыехаць, і ўсё, што можам вам паказаць, і будзе, я думаю, вельмі цікава.
Ну вось атрымліваецца першы канцэрт, прэзентацыя вось такога варыянта нака акустыка, которая не зусім акустыка. Ну, гитара. Гитара. Тогда надо сказать так: нака пиано, нака гитара, а то акустика. Увели узман, вот и нас так само. У пиано тоже есть несколько смыслов, да, то есть как бы тихо и как инструмент. Тут тоже акустика, говорят часто на гитару, возьми с собой акустику, правильно? Вот. И также и подумали, что гитара только акустическая, да? Ну, калі ён іграе акустычным гукам, то гэта гітара таксама можа гучаць акустычна. Может, да. Ну, то есть кнопка есть волшебная, которая... Мы паспрабуем. Такая тонкая. Короче, есть красная кнопка. Вот. Вы решили нас за это самое заблытать, так, и свою червоную кнопку еще при... Да. Говорит, у Путина есть своя кнопка червоная, говорит, у нас тоже есть своя. Как натиснем, как зададим энергетикой. Нака акустыка, вот программа, яна з чаго складаецца? Са старых і з новых песен і з вершаў. 29 лютага, ой, это самое, листопада Белосток, и у лютым 16 лютага уже 25 года Варшава, сцена Хмельна, месца уже добра знаёмае беларусам и не толькі беларусам Варшавы и не толькі Варшавы, так что, калі ласка, наведайте, ну и открытые прапановы. Ну, в принципе, 2 месяца амаль что как бы ёсць магчымасць. Ну, яшчэ нешта прапанаваць. Вот так вот. Может быть, сумесныя якія-нибудь проекты. Мы размаўлялі про розныя калабарацыі. Так, здаецца, любяць у нас тут музыкі гэтым балавацца. У вас ёсць контакты, ёсць намеры? Слухайте, ну мы пакуль же толькі пачынаем. Яшчэ нават не думалі, думаем толькі про праграму зараз, як бы яе хутчэй сабраць і каб яна выглядала, ну так, адпаведна той задумцы, якая ёсць. І не думалі, калі будуць прапановы таксама адкрыты для новых прапаноў, для таго, каб нейкія калабарацыі з кімсьці зрабіць. Чаму не? Супер. Ну, дарэчы, Сергей сказаў пра еўрапейскія туры. Наколькі гэта магчыма? Наколькі вот, ну, я разумею, што, конечно, было б цікава, але як это зараз працуе? То есть кожны, як і ў Беларусі, пераважна кожны сам музыка займаўся арганізацыяй, ці тут адкрыліся новыя магчымасці? Ну, што тычыцца нака акустык, тут нам просто прапанавалі, і мы пагадзіліся. Мы нічога не рабілі самі, акрамя таго, што дапамагаем рэкламаваць тыя канцэрты, якія адбудуцца. І я так разумею, што без прапановы з боку, які будзе прымаць, ну, нічога сам ты не зробіш, таму што гэта іншая краіна, ці іншы горад, ці іншая нейкая суполка. Да, яна будзе збольшага беларуская, але ж ну, там ужо мясцовыя нейкія арганізатары павінны нешта зрабіць, каб запрасіць гурт ці кагосьці. Ну, я разумею, што так працуе. Сам ты на адлегласці не зробіш такога ні туру, ні нават канцэрту дзесьці ў іншай краіне. Нечаканы, і я не здзіўлюся, калі там няма магчымасці, бо не рыхтаваліся, але можа быць, калі мы так вот уже рекламуем тур нака акустыка, может быть, яшчэ какую-нибудь песню? Дмитрий, есть одна техническая сложность. Гитара-то электрическая, да? У меня тут она в другом строе под эту песню. Не были мы подрыхтованы, да. Она просто надо полностью ее перестраивать. Вот, поэтому... Технично это не можно. Технично, ну, сложно, это много времени займет, да. Как же вы собираетесь на концертах? А там... Будет 2 гитары. Кстати, вот завтра буквально специально поеду купить такой прибор, еще одну кнопку, чтобы строй менять. Все, ну, короче... Ну, ці можна взять еще одну гитару. Да, 2 гитары, да. То есть проблемы все вырашальные. Ну, я хотел просто трошечку потроллить его. Хитрец такой добро так выкручивается. Я говорю правду. Анастасія, вы як чалавек з творчасцю і увогуле там з культурай звязаны, прычым шырака, я ж на самом пачатку сказаў, што яшчэ і акторка, ну і працягваеце працаваць у Вільні, у тэатры. Як вам падаецца, мы з вами уже абмяркоўвалі гэтую тэму, але, можа быць, новы досвед, новыя нейкія эмоцыі, як на творчасць, на тых вот беларусаў, якія займаюцца любой творчасцю, гэта эміграцыя ўплывае. Яна ім на карысць. Яна, наадварот, можа быць, забівае нейкія там магчымасці працаваць. Вот як вы ацэньваеце?
Мне здаецца, што тычыцца творчых людзей, асобаў, то чым дрэнней, чым больш благія абставіны, тым для творчасці лепей. Ну, это ж не мой выраз, што творца мусіць неяк там сумаваць, творцу мусіць там чагосьці не хапаць. Калі творчы чалавек всім задаволены і сидит і, ну, як кажуць у Польшы, wszystko в порządku, то, ну, так быццам бы пра што пісаць і што рабіць, калі гэта не тычыцца нейкай камерцыйнай дзейнасці, калі там ужо ёсць нейкі трафарэт, як ты пішаш гэтыя песні, якія маюць там камерцыйны поспех. А для сапраўднай творчасці я лічу, што нашы абставіны так уплываюць таму, каб нешта рабіць, каб нешта казаць. Тут у мяне быў такі перыяд у жыцці, у творчым менавіта, калі я не разумела, пра што казаць, таму што мае песні, большасць з іх, што тычыцца тут сацыяльных песен, яны як бы аперадзілі свой час, і было пытанне, пра што спяваць, бо калі спяваць пра тое, што адбываецца зараз, пра гэта я ўжо спявала 10 год таму. А спяваць пра тое, што я адчуваю, што будзе, ну, вельмі, вельмі складана, таму што думкі такія, ну, розныя і не заўсёды такія светлыя. І таму мне спадабаўся гэты верш Міхала Анапідыстава, таму што ён крышачку так дае мажлівасць заглянуць туды ў будучыню, ці падумаць наконт гэтай будучыні, ці паспрабаваць адчуць, што нас чакае наперадзе. Я і сапраўды з аднаго боку так і захацелася, ну, мы ж гаварылі пра тое, што паэт, творчы чалавек неяк можа прадказаць, што будзе. І так зараз слухаючы Анастасію, думаю, а вот я б хацеў паслухаць яе такія творы, песні, прадказанні, што нас чакае у будучым. Ну, падумаў, страшна, але хочацца ўсё адно. Можа, паспрабуеце? Слухайце, ну, страшна, ну, жыць увогуле тады атрымліваецца страшна. А не думаць пра будучыню, ну, мне кажется, што здаецца, што гэта, ну, не вельмі добрае, не вельмі добра не думаць пра будучыню. Калі ў цябе ёсць дзеці, калі ты ўвогуле хочаш штосьці паспець зрабіць і, ну, жывеш. Я не кажу пра тое, што мы думкамі павінны быць заўсёды там ці ў будучыні, ці ў мінулым. Я кажу пра тое, што наша рэчаіснасць залежыць ад таго, якія думкі у нас ёсць наконт нашай будучыні. Дарэчы, наконт будучыні. Была такая любімая пэўны час тэзіс у нас тут таксама на праграме. Зараз вот і Мелказёраў у сябе падхапіў. Уже прадумывалі праграму канцэрта, выступа на плошчы Незалежнасці пасля таго, як Беларусь будзе вольнай? Ну, я пока еще не продумывал. Ну, что прям продумывал. Ну, что? Но обязательно... Потребуют же демократичных сил, как были планы на все. И тут раз свой... Концерт будет, по-любому. Но еще продумывать нет. Еще рано продумывать. Играть надо. Просто играть, поддерживать. Ну что, раз у нас презентация, может быть, еще раз? На завершение. На бис? На бис? На бис, на. Ну, можно, как раз позволяет технически. Кнопочка позволяет. Если батарейка не тянет. Там ну, будем сподеваться. Маэстро, готовы? Павінна пачацца, хутка павінна пачацца, хутка павінна пачацца, хутка павінна пачацца, хутка павінна пачацца. Дороги на небо глядим, с-под долони небо меня
вольна, няўхільна, няўмольна, сіні, блакітны, белы, белы, чырвоны, чорны. Мы углядаемся ў неба, неба мяняе свой колер, неба мяняе свой колер, неба мяняе свой колер, неба мяняе свой колер, неба сигналы, мы их не разумеем, мы их не успрымаем, альбо успрыняць не хочам, альбо зразумець не можам. Боже, дай нам гэта і уратуй наших дзетак, і уратуй наших дзетак, і уратуй наших дзетак, і уратуй наших дзетак, і уратуй наших дзетак. Хутка павінна пачацца новая песня гурта Нака на верш Міхала Анімпадыстава. Дзякуй вялікі. Ну я яшчэ раз нагадаю, 29 лістапада Беласток, новы праект Анастасіі Шпаковскай, Нака акустыка. Можна будзе паглядзець, паслухаць, спрычыніцца. Беласток. Ну і 16 лютага ўжо 25 года Варшава, сцэна Хмельна. Ну я спадзяюся, што паслухаўшы нашу праграму, паглядзеўшы на тое, як выдатна гэта гучыць, можна будзе чакаць і іншых прапановаў з іншых гарадоў. Не спім. Кракаў, Вроцлаў, Шчецін, Быдгашч. Ну я уже не кажу про шматлікія гарады Германії, Францыі, Брытаніі, Аўстраліі, ЗША, Канады і Новай Гвінеі. Дзякуй, дзякуй вялікі, Зміцер. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Я нагадаю, што у нас у студыі былі музыкі гурта Нака, лідарка гурта Анастасія Шпаковская і гітарыст Сергей Шчурко. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь. Дзякуй. Жыве вечна.